Да. Сёння такая цікавая рэч адбылася са мною. Стандартная замова. В прынцыпе, хлопцы-дахавікі тэлефануюць, замаўляюць вось такую планочку. Эль-планка, усе разумеюць, для чаго яна. Колькасці 100 метраў. Я пытаюся, які тут кут павінен быць. Яны кажуць 30 градусаў. Я кажу, ну 30 дык 30. Кладу слухаўку. Все, мне зразумела, што рабіць, у якой колькасці, з якого колеру і гэтак далей. Пачынае наразаць метал, потым да мяне паступова так даходзіць, што да чаго. Калі там 30 градусаў, дык значыцца страха 60. Ну, можа там у гірвятах, я не ведаю, дах у царквы ўжо робяць. Ну, але так думаю, не, ўсё ж такі ператэлефаную. Кажу, хлопцы, у меня толькі одно пытанне. Які вугол даху ската? Яны кажуць 30 градусаў. Я кажу, ну, ўсё зразумела. Дык вось я да чаго. Хлопцы даже нават не зразумелі, што яны амаль што патрапілі на грошы. Таму што калі б я сагнуў 30 градусаў, я б ужо не разагнуў. Вось. Бываюць такія сітуацыі, калі можна гэта разагнуць, але калі 30, ну, прасцей зрабіць новае насамрэч. Тым больш, што дэталі гэта і былі 3-метровыя. Дык вось да чаго я. Калі вам тэлефануе бляхар і задае нейкія дурныя пытанні, не трэба раздражняцца, так, магчыма, ён хоча вам дапамагчы. Ну, а той, хто не ведае, таму што гэта не адзіная такая сітуацыя, такіх сітуацый нават не 5 і не 10 за год, за сезон, так, я распавяду ўсё ж такі, як гэта робіцца, глядзіце. Мы маем страпіла, мы маем эль-планку. Гэта гарызонт. 90 градусаў, як мы бачым, мінус вугал ската даху, атрымаецца то, што нам патрэбна. У нашым выпадку 90 мінус 30 атрымоўваецца 60. Правільны адказ 60. Карыстайцеся.